Вас вітає служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Усходні вектор. У рэгіён прыбыла дэлегацыя Узбекістана. Ад сельскай гаспадаркі да адукацыі. Памочнік прэзідэнта здзейсніў рабочую паездку ў Добружскі раён. Адзінства 2026. Абласны турыстычны злёт працоўнай моладзі стартаваў у Хойніцкім раёне. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. У Гомелі сёння адбылася афіцыйная сустрэча старшыні аблвыканкама Івана Крупко з хакімам Наваійскай вобласці Узбекістана Нарматам Турсунавым. Галоўным вынікам перамоў стала падпісанне комплекснага дакумента дарожнай карты. Моцныя даверныя адносіны паміж кіраўнікамі краін даюць магутны імпульс рэгіянальнаму развіццю. Выконваючы адпаведныя даручэнні, бакі замацавалі канкрэтны план дзеянняў. Зацверджаная дарожная карта прадугледжвае пашырэнне прамысловай кааперацыі, павелічэнне паставак гомельскай мясной і малочнай прадукцыі ва Узбекістан, а таксама сумесныя інвестыцыйныя праекты. Актыўнае супрацоўніцтва закране сацыяльную сферу, ахову здароўя, адукацыю, турызм і культурны абмен, уключаючы удзел узбекскіх творчых калектываў у міжнародным фестывале «Сожскі карагод». Наша основная цель тут, значит, изучить опыт в Омской области, в том числе Белоруссии. Вот. И с нами сейчас присутствуют предприниматели, которые интересуются именно данной сфере. То есть они в настоящий момент ищут места, пустующие здания и так далее для развития отрасли сельскохозяйства, а именно скотоводства и так далее. Еще есть договоренность между нашими учреждениями разными, медицинскими, образовательными. У них, значит, идет обмен опыта, то есть 1+1. По завершении сустрэчы узбекская делегация усклала вянкі да брацкай магілы на плошчы працы. Візіт працягнецца на буйных прадпрыемствах рэгіёна. Для рэалізацыі ўсіх пунктаў дарожнай карты запланавана серыя сустрэч паміж кіраўніцтвам прадпрыемстваў рэгіёнаў, а таксама абмен дэлегацыямі і прэзентацыя інвестпраектаў. Развіццё аграпрамысловага комплексу, сацыяльная падтрымка, экалогія і адукацыя. Памочнік прэзідэнта, інспектар па Гомельскай вобласці Юрый Валяваты правёў працоўны дзень у Добружскім раёне. Праграма паездкі ахапіла адразу некалькі ключавых напрамкаў развіцця тэрыторыі. Падрабязнасці ў сюжэце нашых корэспандэнтаў. Першы пункт маршруту – малочна-таварная ферма сельгаспрадпрыемства «Уцеўская». Агульнае пагалоўе тут дасягае практычна 7 тысяч, каля 2,5 дойны статак. Сярэдні паказчык здачы малака – 25 тонн. Памочнік прэзідэнта паказаў на тыповыя памылкі ў кармленні маладняку і падзяліўся парадамі наконт будаўніцтва прафілакторыяў для целятаў. Работаем, строим профилактории на той зоне. Один строится на нашей Уцеўской зоне, один строится там на той зоне, на отделении на Совичи. Вот. Ну, восстанавливаем сараи, восстанавливаем полы, водопоение. Получили ценные советы от вышестоящего руководства с учетом их опыта по кормлению, по кадровому составу. Есть над чем работать. Приняли к сведению, будем дорабатывать. Далей да пытанняў адукацыі і сацыяльнай падтрымкі. На базе Уцеўскай сярэдняй школы з 2015 года дзейнічае вучэбная бізнес-кампанія «Гаспадар». Школьнікі забяспечваюць садавіной і гароднінай уласную сталовую і некаторыя іншыя навучальныя установы. Кіраўнік агледзеў прышкольны ўчастак і высока ацэніў узровень ландшафтнага дызайну ў двары навучальнай установы. Это не только для удешевления питания. Еще наши дети получают огромный опыт. Как выращивать, что, где подсадить, эстетику, культуру, чтобы все грядочки хорошо выглядели, чтобы территория наша выглядела достойно. И благодаря вот такому труду всех учеников, педагогический коллектив, техперсонал, мы по итогам конкурса благоустройства ежегодно занимаем призовые места. Прыемны кранальны момант візіту – удзел у рэспубліканскай акцыі «Збяром партфель першакласніку». Карысныя падарункі з усімі неабходнымі для вучобы прыладамі ўручылі 7 будучым школьнікам. Нам удачі базувати і учобу на урок. На якої правозайці на уроці нам пора. Наступны пункт маршруту – Добружская папяровая фабрика. У рамках адзінага дня інфармавання памочнік прэзідэнта сустрэўся з калектывам. Гаварылі аб экалагічнай культуры, замацаванні маладых кадраў і амбіцыйных планах па будаўніцтве цэлюлознага завода. Затым знаёмства з вытворчымі магутнасцямі. Сёлета на прадпрыемстве своеасаблівы юбілей. 5 гадоў таму запусцілі інавацыйны комплекс па выпуску мелаваных і немелаваных відаў кардона.
Производим широкий спектр продукции, потому что освоили выпуск мелованного картона в диапазоне граммажей от 170 грамм до 330 грамм на метр квадратный. Мы освоили объемы производства, и непосредственно картоноделательная машина, она производит до 15 400 тонн продукции по месяцу. Это почти 180 тысяч тонн в год. Завершальны блок рабочай паездкі дыялог з насельніцтвам. Юрый Валяваты правёў прамую тэлефонную лінію і асабісты прыём грамадзян. Адной з самых няпростых стала гісторыя Александра і Сафіі Адыгамавых. Муж грамадзянін Беларусі, а яго жонка прыехала з Расіі і мае від на жыхарства ў нашай краіне. Маладыя бацькі сутыкнуліся з бюрократычнай перашкодай. У прызначэнні выплат на дзіця ім адмовілі. Памочнік прэзідэнта дэталёва паглыбіўся ў прававыя нюансы сітуацыі, каб дапамагчы сям'і знайсці рашэнне. Нас заверили, что вопрос этот постараются решить, естественно, чтобы мы не остались без соцподдержки. Выслушали внимательно, были очень доброжелательны, очень вежливы к нам и установили сроки, понятные для нас, по крайней мере, в которые будет дан ответ, потому как вопрос на других уровнях решался довольно долго. Усяго па дапамогу да памочніка прэзідэнта звярнуліся 6 чалавек. Спектр пытанняў аказаўся шырокі. Паляпшэнне жыллёвых умоў, абарона працоўных правоў і скаргі на шумных суседзяў. Кожны зварот узяты на кантроль, а профільным службам дадзены канкрэтныя даручэнні. Юрый Валяваты падкрэсліў, самыя складаныя пытанні – гэта зносіны паміж людзьмі. Научить людей жить в мире и согласии. Научить людей ценить то, что мы имеем сегодня. Это мирное небо на этом клочке земли под названием наша республика, Беларусь, наша Родина. Вот это ценно. Нужно, чтобы люди понимали. Нужно, чтобы люди ценили то, что имели. И чаще задумались над происходящим вокруг. Пониманием того, что глава государства делает все возможное, иногда и невозможное, для того, чтобы мы могли развиваться, двигаться вперед и побеждать под мирным небом нашей страны. Такі комплексны падыход дазваляе бачыць рэальную карціну жыцця ў раёнах. Рабочыя паездкі памочніка прэзідэнта па рэгіёне працягнуцца, бо галоўная мэта застаецца нязменнай – развіваць эканоміку і паляпшаць якасць жыцця людзей. Вікторыя Шахварастова, Ольга Канавалова, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Скарга на неякасны кавун і незаконны гандаль. У Мазыры прайшоў рэйд з удзелам прадстаўнікоў аддзела гандлю, санстанцыі і падатковай службы. Ці можна гандляваць гароднінай, садавіной і ягадамі на асфальце, бардзюры ці з машыны? Закон на гэтае пытанне адказвае адназначна – не. Але прадаўцоў нелегалаў, якія штодня запаўняюць вуліцу Прытыцкага, гэта падобна не бянтэжыць. Нехта прывозіць маліны і яблыкі з уласнага саду. Большасць жа гэтак так званыя перакупы, якія не жадаюць платить податки. Эта продукция не подлежит никакой проверке качества. За нее нельзя поручиться, что она в стандартах и в нормах пищевой продукции. И на нее не распространяется закон о защите прав потребителя, если что-либо случается. На контроле и тыя, хто гандлюе у афіцыйна дазволеных месцах і абсталяваных палатках. Насупраць гандлёвага цэнтра вялікі выбар сезоннай гародніны і садавіны. Прадаўцы ганарацца якасцю, сочаць за санітарнымі нормамі. А нагодай для дадатковай праверкі стала паведамленне ў сацыяльных сетках ад незадаволенага пакупніка. Аўтар, які пажадаў застацца ананімам, свой няякасны кавун набыты тут не вярнуў. Па абарону сваіх правоў, як спажыўца афіцыйна не звяртаўся. К сожалению, и женщина эта не вернулась назад ни с арбузом, ни без, чтобы решить этот вопрос. В объект к нам никто не обратился, в торговый, в отдел торговли никто не обратился. Если ты хотел решить вопрос, ты обязан был обратиться и в органы, и решить это в законодательном порядке. Сегодня все торговые объекты, будь то даже индивидуальные предприниматели, идут навстречу и в рамках закона о защите прав потребителя всегда применяют меры для того, чтобы покупатель ушел довольным. Набыццё гародніны і садавіны ў такіх палатках усё ж такі гарантыя правоў пакупніка. У выпадку, калі кавун акажацца дрэнным, вярнуць свае грошы можна. А вось спадзявацца на сумленне бізнесменаў з асфальту не даводзіцца. Купляць ці не купляць такі тавар кожны вырашае сам, але заўсёды варта памятаць. Зэканоміўшы некалькі хвілін да афіцыйнага рынку ці крамы, потым можна выдаткаваць значна больш, аднаўляючы здароўе.
Сила у адзінстве. 22-й абласны турыстычны злёт працоўнай моладзі адзінства 2026 стартаваў у Хойніцкім раёне. На працягу 3 дзён каля 400 удзельнікаў з усёй Гомельшчыны будуць чакаць спартыўныя і творчыя выпрабаванні. У гэтым годзе ўпершыню на злёт прыехала моладзь з Бранска. Праграма насычана: веласіпеднае фігурнае ваджэнне, турыстычная паласа перашкод, перацягванне каната, бітва дыджэяў і нават стральба з лука. Але галоўнае не спаборніцтва, а жывыя зносины и новые знакомства. Команда не может состоять из одной организации. Вот. Обычно это такая сборная солянка, вот, чтобы друг с другом познакомились, вот, обменялись контактами. Вот. И ребята из разных сфер, буквально от учителей, понятно, от спортсменов, заканчивая врачами, инженерами и другими профессиями. Адзінства 2026 не толькі свята для гасцей, але і падарунак раёна з разлікам на будучыню. Да адкрыцця злёту комплексна добраўпарадкавалі тэрыторыю вадаёма на вуліцы Лермонтова. Цяпер тут ёсць валейбольная пляцоўка і абсталяваная зона адпачынку. Пасля ад'езду удзельнікаў лакацыя застанецца жыхарам раёна. На березе Сожы у Гомелі адбыўся штогадовы двухдзённы абласны чэмпіянат па выратавальным шматбур'і. Праплысці 100-метроўку з перашкодай, дастаць манекен з глыбіні – самы відовішчны манёвр выйсці кацера па трывозе. На гэту маніпуляцыю нарматывы адводзяць да 5 хвілін. Некаторыя майстры паспяваюць і хутчэй. Першае месца ў гэтай катэгорыі ўжо не першы раз заняла каманда Гомельскай заходняй выратавальнай станцыі. Самый главный вид – это у нас выход катера по тревоге, потому что это непосредственно связано с нашей работой со спасением людей на водах. Катер должен прийти на место происшествия и достать человека с воды до 5 минут, так как потом его можно реанимировать и привести в чувство. У чэмпіянаце ўдзельнічалі 15 рэгіянальных выратавальных станцый. У агульнакамандным першынстве лідарам стала каманда з Веткі. Серабро у выратавальнікаў заходняй станцыі, бронза дасталася камандзе са Жлобіна. 60 участников. Цель данных соревнований – это, конечно, повышение уровня профессионализма наших ребят. Все этапы у нас, те виды, которые ребята выполняют в повседневной своей жизни. Радует то, что появляются новые ребята молодые, показывают результаты. И я уверен, что опять же у нас наши соревнования – это один из этапов отбора. Мы отберем лучших 6 человек, которые будут представлять Гомельскую область на соревнованиях республиканских. Барацьба за званне найлепшых працягнецца. Ужо на рэспубліканскім этапе. Ён пройдзе ў Віцебску з 8 па 11 верасня. Надвор'е выпрабоўвае на трываласць. Гомельскай вобласці на заўтра абвешчаны чырвоны ўзровень небяспекі. Чакаецца пераменная воблачнасць, месцамі кароткачасовыя дажджы, навальніцы. Вецер паўднёвы хуткасцю 5-10 метраў за секунду. Магчымыя парывы да 15-20. Мінімальная тэмпература паветра ўначы складзе плюс 14-19 градусаў. Удзень паветра прагрэецца да плюс 30-34, месцамі да плюс 36. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрэсе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кусташова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Житковичском районе привели в порядок заброшенное поле. Комитет госконтроля во время проверки обратил внимание на участок рядом с агрогородком Ричев. Оказалось, что 7 гектаров пахотной земли, принадлежащей местному сельхозпредприятию, не использовались более 3 лет. Территория заросла сорной растительностью. Для принятия мер информация была направлена в Гомельский облсполком и Житковичский райисполком. Благодаря вмешательству специалистов заброшенные пахотные земли распаханы и введены в сельхозоборот. В Светлогорском районе произошло ДТП, есть пострадавшие. Женщина-водитель автомобиля Hyundai двигалась по автодороге Октябрьский по Речи-Речица. На 58-м километре после завершения маневра обгона не справилась с управлением, в результате чего автомобиль съехал в кювет и опрокинулся. Водитель и женщина-пассажир с телесными повреждениями доставлены в больницу.
В деревне Заспарического района правоохранители заметили мотоцикл, водитель которого на законное требование остановиться не отреагировал и попытался скрыться. Все же нарушителя удалось задержать. Мужчина находился в нетрезвом состоянии и не имел водительского удостоверения. В отношении лихача составлено 6 административных протоколов. Итог – лишение права управления на 5 лет и штраф 9 тысяч рублей. Мотоцикл помещен на охраняемую стоянку. В Светлогорске сгорел дачный дом. Пожар зарегистрирован в садоводческом товариществе «Восток». В результате пожара дом уничтожен. Одна из рассматриваемых версий причины возгорания – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, помните соблюдение правил пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Установите автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара. В случае ЧС звоните по телефону 112. В Жлобинском районе мужчина упал в питьевой колодец. Инцидент произошел в агрогородке Бобовка. При помощи веревки, пожарного пояса и лестницы штурмовки работниками МЧС пострадавший был извлечен из колодца. Мужчина госпитализирован. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Продолжается борьба за кубок Цыплакова. В матче за 11 место фарм-клуб Гомеля обыграл Минский юниор со счетом 2-1 в овертайме. Победу рысям принесли 2 гола Александра Головача и 2 результативные передачи Арсения Архипцева. В этот же день брестские «Зубры» в игре за 9-ю позицию оказались сильнее сборной Беларуси Ю-17. «Нефтехимик» уступил «Ястребам» в поединке за 7 место, а «Лока» на домашнем льду разгромил «Рыцарей» в матче за 5-е. 4 белорусов стали бронзовыми призерами первенства Европы Ю-19 по боксу. В их числе 2 представителей Гомельской области. Андрей Новик в полуфинале уступил со счетом 1-4 Кириллу Шинкареву из России. Тимофей Гапанович, проведя упорный поединок, в полуфинале проиграл 0-5 россиянину Ивану Бабайкову. Всего юниорский чемпионат Европы по боксу собрал в Лознице более 350 юниоров 17-18 лет из 36 стран. Нашу команду представили 14 человек. В городке Витебской области представительница Гомельской области Дарья Михайлова завоевала бронзовую медаль в масс-старте открытого первенства Республики Беларусь по летнему биатлону среди юношей и девушек 2008-2009 годов рождения. Спортсменка продемонстрировала безошибочную стрельбу на 4 огневых рубежах и финишировала с отставанием от лидера гонки в 1 минуту 26,7 секунды. В Светлогорске прошло первенство Гомельской области по тхэквондо среди кадетов и кадеток 2012-2014 годов рождения. В соревнованиях приняло участие более 80 человек. По результатам выступления спортсменов 1 место у команды Светлогорска. Сборная Гомеля заняла почетное 2 место. Замкнули 3 лидеров спортсмены из Жлобина.